На 2-3 градусы вышэй за сярэдняю кліматычную норму чакаецца другая дэкада сакавіка. Сіноптыкі кажуць, норма для гэтага перыяду каля 0 градусаў, а ў аўторак слупок тэрмометра ў дзень пакажа ад +3 да +8 градусаў, хаця ўначы яшчэ і прагназуюцца марозныя тэмпературы. Па інфармацыі Аблгідрамета, на Магілёшыне працягвае панаваць вобласць павышанага атмасфернага ціску. На працягу тыдня ў асноўным без ападкаў. У сераду чакаецца -4 +1 градус уначы, у дзень +1 +6. Па прагнозе ў чацвер і пятніцу ў дзень +6 +11 градусаў і ў суботу нават да +14. А вось у нядзелю, па словах сіноптыкаў, магчымы кароткачасовыя ападкі і +7 +12 градусаў у дзень.